Супрацоўніцтва сада школы нумар 1 і Дзяржаўтаінспекцыі вобласці налічвае ўжо 15 год. У прыярытэце не проста адукаваць і выхаваць, але і навучыць элементарным правілам бяспекі ў паўсядзённым жыцці. У кожным класе тут абсталяваны куткі па правілах дарожнага руху. Працуе адмысловая пляцоўка, дзе рэгулярна праходзяць заняткі супрацоўнікамі ДАИ. Надо сказать, что у нас есть такая категория работы, как 6-й школьный день, и в 6-й школьный день мы тоже проводим такие мероприятия. Естественно, им все это интересно. Для Дзяржаўтаінспекцыі вобласці правядзенне прафілактычных мерапрыемстваў ва ўстановах адукацыі асаблівая місія. Летась у рэгіёне з удзелам непаўналетніх зарэгістравана 84 дарожна-транспартных здарэння, у выніку якіх 7 дзяцей загінулі, а 84 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. Сёлета ўжо адбылося 2 ДТЗ, дзе пацярпелі 2 маленькіх пасажыра. З мэтай прадухіліць дзіцячы траўматызм на дарозе, да і вобласці праводзяць шэраг мерапрыемстваў для дзяцей на зразумелай і даступнай мове. В том числе мы и запускаем творческие проекты, огромные конкурсные программы, викторины по правилам дорожного движения. Сегодня на базе учреждения образования УПК номер 1 города Бреста пройдет мультимедийная игра «Знатоки правил дорожного движения». Ребята будут соревноваться и показывать лучшие знания именно в основах безопасного поведения на дороге и, конечно же, делиться своими знаниями с другими учащимися. Няпростыя пытанні ў разнастайных катэгорыях ад правілаў перавозкі дзіця ў аўтамабілі да паводзін вадзіцеляў і пешаходаў падчас нестандартных сітуацый на дарозе. Патрабавалі дарослых адказаў. Перамаглі знаўцы каманды «Светлафор», але і ўдзельнікі галоўнай дарогі показалі высокі ўзровень ведаў. Самое главное знать правила дорожного движения для того, чтобы не выдавить никого. Так пристегивай ремни, конечно. Чтобы когда, например, резко останавливаешься или какая-нибудь авария, он захватит, он не пускает дальше, если резко слишком. Усе удзельнікі віктарыны атрымалі падарункі. Падобныя гульні Дзяржаўтаінспекцыі вобласці правядзе і ў іншых установах адукацыі. Вераніка Якавец, Вячаслаў Сянкевіч, тэлерадыёкампанія «Брест».